Наступ на свободу слова. У базе вышуку России 20 белсатаўцаў. Дзе Александр Шакутин, наближаны до Лукашэнкі бізнесовец, імаверна затрыманы. Ад дыктатуры да дэмакратыі. Нобелевскую прэмію міру прысудзілі лідарцы апазіцыі Венесуэлы. Вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне. Беларусі імаверна затрымалі Александра Шакуціна, буйнога бізнесоўца, блізкага да Лукашэнкі. Паводле інфармацыі, якую атрымала выданне «Наша Ніва», гэта адбылося яшчэ на пачатку тыдня. Ні крымінальны артыкул, ні змест абвінавачванняў супраць бізнесоўца невядомыя. Сам ён, на думку журналістаў, можа ўтрымлівацца ў СІЗА КДБ. Суразмоўца нашай Нівы распавёў, што прынамсі з 7 кастрычніка Александр Шакутін не начуе ўдома. Паводле яго справаю бізнесоўца займаецца дэпартамент фінансавых расследаванняў. І звязаная яна з падаткамі і вядзеннем справаў на Амкадоры. У яго было два такіх вялізных праекты. Першы – гэта ягоная імперія машынабудаўнічая Амкадор, якая залезла ў вялізныя даўгі, якія зараз мусіць вяртаць дзяржава. А другое – гэта будаўніцтва шматфункцыйнага комплекса Шантер-Хіл у Мінску, які таксама будаваўся на ільготны кітайскі крэдыт, які зараз трэба таксама вяртаць дзяржаве. Я думаю, што можа быць проста у Лукашэнкі лопнула цярпенне ў дачыненні да свайго няўдалага пратэжэ. Александр Шакутін быў уласнікам машынабудаўнічага холдынгу Амкадор. У пачатку 2000-х ён не толькі ўзначаліў раду дырэктараў прадпрыемства, але і атрымаў кантрольны пакет акцыяў разам са сваімі непальскімі партнёрамі. Такі кар'ерны скок для былога лекара-хірурга забяспечыла сяброўства з Лукашэнкам. Дзякуючы гэтым сувязям Амкадор мог атрымліваць крэдыты паводле льготных ставак, як дзяржаўнае прадпрыемства, хаця дзяржаве належала толькі каля 7% акцыяў. Дарэчы, за падтрыманне рэжыму ў Менску Шакутін трапіў пад заходнія санкцыі. Аднак сёлета ў сакавіку Лукашэнка адабраў у Шакуціна Амкадор ды перадаў яго пад кантроль Белазу. Пасля Лукашэнка заявіў, што прадпрыемства знаходзіцца ў складаным становішчы у выніку дзеянняў мінулага ўладальніка. У канцы чэрвеня новым генеральным дырэктарам Амкадору прызначылі былога міністра прамысловасці Александра Яфімова. Чарговая спроба запалохаць беларускія незалежныя медыі. У абноўленую базу вышуку Міністэрства ўнутраных спраў Расійскай Федэрацыі ўключылі 10 белсатаўцаў. Агулам у ёй больш за 20 працаўнікоў белсату. Нягледзячы на гэта, мы працягнем працаваць і даваць праўдзівую інфармацыю. Што ж да базы вышуку, у ёй шмат імёнаў прадстаўнікоў дэмакратычнай супольнасці і агулам 5000 беларусаў. Падрабязней Уладзіслаў Корсак. У расійскі вышук абвясцілі яшчэ 10 журналістаў і супрацоўнікаў нашага тэлеканалу. Галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык, якая і сама з красавіка знаходзіцца ў вышуку расійскага МУС, назвала гэта выпадкам трансмежных рэпрэсіяў супраць прадстаўнікоў СМІ. Мы выступаем рашуча супраць рэпрэсій, супраць нашых журналістаў, супраць вольнага слова. Мы разумеем, што тое, што зараз чыняць беларускія ўлады і расійскія ўлады, гэта незаконна. Я спадзяюся, што міжнародныя арганізацыі, як Інтэрпол, звярнуць увагу на тое, што зараз робіць Беларусь рукамі Расіі. Сапраўды, у расійскую базу нашыя суайчыннікі трапляюць на запыт рэжыму Лукашэнкі пасля абвяшчэння іх у вышуку Беларусі. Падставаю для гэтага мае быць заведзеная крымінальная справа. За апошнія паўгода МУС Расіі пачаў шукаць яшчэ 1180 беларусаў. Акрамя журналістаў Белсату базу папоўнілі нашыя калегі з іншых выданняў, беларускія дэмакратычныя палітыкі, прадстаўнікі экспертнай супольнасці, былыя палітвязні, праваабаронцы і нават дзеячы культуры, вольныя купалаўцы Зоя Белахвосцік, Александр і Валянціна Гарцуевы ды Крысціна Дробыш. Дадалі і кіраўніка народнага антыкрызіснага ўпраўлення Паўла Латушку. Гэта дадатковая, вельмі значная пагроза. Вельмі важна, якім чынам будзе дзейнічаць Інтэрпол у гэтай сітуацыі. Адпаведную камунікацыю я накіраваў у адрес нацыянальнага прокурора Польшы і міністра ўнутраных спраў Польшы. Агулам цяпер у расійскай базе вышуку больш за 5000 беларусаў. Спраўдзіць наяўнасць сваёй асобы ў ёй можна на сайце выдання «Медіазона Беларусь».
Калі вы знайшлі сябе ў базе вышуку МУС Расея, але жывяце ў дэмакратычных краінах і адчуваеце сябе ў адноснай бяспецы, усё роўна будьце пільнымі. Магчымыя неспадзяванкі. Лукашенковский режим будет в любом случае пытаться подать такого человека в розыск Интерпола и не только. В том числе лукашенковский режим будет использовать все возможности для того, чтобы исказить на самом деле запрос в тот же самый Интерпол, чтобы создать максимальные проблемы человеку, находящемуся за рубежом. Мацвей Купрэйчык рэкамендуе таксама прытрымлівацца правілаў лічбавай гігіены, не публікаваць свайго рэальнага адрасу пражывання, нумара тэлефону ды аккаунтаў у сацыяльных сетках. У Беларусі ж асобаў са спіску вышуку можа чакаць арышт ці канфіскацыя маёмасці, візіты міліцыянтаў ды супрацоўнікаў спецслужбаў да сваякоў. Ціск на беларускую дэмакратычную супольнасць працягваецца і ў іншых фарматах. Гэта і пагрозы, гэта і шантаж, і спробы вербавання, гэта і нават спробы забойства, напады на актывістаў. Калі беларусы атрымліваюць такія пагрозы, вельмі важна адразу інфармаваць адпаведныя праваахоўчыя органы, каб яны бачылі гэты маштаб гібриднай вайны, якая вядзецца супраць гэтых краін і супраць нас з вамі. Цягам гэтага года зніклі без следу два заўважныя дзеячы беларускіх дэмакратычных сілаў, якія працуюць у замежжы. Няма канкрэтыкі пра лёс былой старшыні каардынацыйнай рады Анжалікі Мельнікавай. Яна перастала выходзіць на сувязь у сакавіку. Хутка міне 2 месяцы, як знік былы дыпламат і сябра фонду беларускай спартовай салідарнасці Анатоль Котаў, чый след абрываецца ў Турэччыне. Владзіслаў Корсак, Белсат. Сёння ў свеце азначаецца дзень супраць смяротнага пакарання. З гэтай нагоды паўстае пытанне, ці ёсць у Беларусі перспектыва пазбавіцца статусу адзінай еўрапейскай краіны, дзе выкарыстоўваюць выключную меру. Мой калега Александр Баразенко распытаў праваабаронцаў. Беларусь адзіная краіна ў Еўропе і адзіная з постсавецкіх краінаў працягвае практыку смяротнага пакарання. Гэтая, сярод іншых праблемаў прававога калапсу ў нашай краіне, прагучала сёння ў Варшаве на канферэнцыі АБСЕ па чалавечым вымярэнні. Цягам апошніх 10 гадоў у нашай краіне было вынесена 25 смяротных прысудаў. Пры гэтым з 2020-го толькі 5, 3 з якіх былі прыведзеныя ў выкананне. Пры гэтым бачым цікавую, можна сказаць, назваць ужо тэндэнцыю пра тое, што прымяняецца памілаванне. І ўсё ж такі само смяротнае пакаранне і крымінальны кодекс пачынаюць выкарыстоўвацца як дадатковы інструмент рэпрэсій. Занепакоенасць праваабаронцаў выклікаюць і нядаўнія змены ў заканадаўства, што значна пашырылі спіс артыкулаў, за якія могуць прысудзіць на смерць. І зараз смяротнае пакаранне можа ўжывацца за замах на некаторыя злачынствы, напрыклад, акты тэрарызму ці міжнароднага тэрарызму. Калі нешта гатовае да таго, каб быць ужытым, яно можа быць ужытым, і мы памятаем прыклад немца, германца Рыка Крігера, якога асудзілі паводле змяненняў у беларускім заканадаўстве да смяротнага пакарання чалавека, які не забіў нікога. Праваабаронцы зазначаюць, смяротнае пакаранне – гэта не толькі негуманная мера ў дачыненні саміх асуджаных. У беларускіх рэаліях дзяржава такім чынам карае іхныя сем'і. Цела забітага не выдаюць родным і нават не называюць месца ягонага пахавання. Існуе цэлы спіс прычын, чаму менавіта смяротнае пакаранне павінны быць адменена. Яны вельмі розныя, таму што на розных людзей уздзейнічаюць розныя аргументы. Гэта і рэлігійныя, і гуманістычныя, і юрыдычныя таксама. Таксама ёсць даследаванне аб тым, што прымяненне смяротнага пакарання ў краіне не спрыяе зніжэнню ўзроўня злачынстваў, і таму эфектыўнасць яго смяротнага пакарання невялікая. Рэжым Лукашэнкі раней выкарыстоўваў пытанне адмены смяротнага пакарання ці мараторыю на яго як аргумент у гандлі з еўрапейскім звязам. Цяпер жа, зазначаюць праваабаронцы, пытанне адмены найвышэйшай меры не ў прыярытэце патрабаванняў да афіцыйнага Менску. Мы бачым, што адмена смяротнага пакарання не стаіць у прыярытэце, і гэта агулам зараз няма ў першых радках парадку дня пры размовах з дэмакратычнымі краінамі. Таму што, канешне, зараз гэта вызваленне палітычных зняволеных, спыненне рэпрэсій і нармалізацыя сітуацыі ў краіне. У тых умовах правовы дэфолт, якім зараз мы стаем у Беларусі, то варта
калі казаць пакрокава, мы б хацелі праваабаронцы, яны такі, ведаеце, перфекцыяністы, ідэалісты, ўсё і адразу. Але рэалістычна мы разумеем, што гэта немагчыма, таму можна рухацца паступова. Пакуль жа ўлады пакідаюць за сабою права забіваць беларусаў. І хоць колькасць смяротных прысудаў падаецца нязначную на фоне агульнага шквалу рэпрэсіяў, за кожным з іх стаяць чалавечыя жыцці, трагедыі сем'яў і магчымасці судовай памылкі, выправіць якую ўжо не будзе шансаў. Александр Баразенко, Белсат. Ад Бяляцкага да Калеснікавай. Згадалі на канферэнцыі па чалавечым вымярэнні АБСЕ ў Варшаве і беларускіх палітвязняў. Адмысловая сустрэча прайшла на палях канферэнцыі, ініцыяваная праваабарончым цэнтрам «Вясна» і Асацыяцыяй родных и близких палітвязняў. Мы рассказываем о кампании «Release Now», которую мы запустили несколько месяцев назад. В ее ядром является манифест, который инициировали и уже подписали десятки правозащитных белорусских организаций. В принципе, этот подход, призыв к европейским демократическим странам начинать гуманитарный диалог с белорусскими властями за освобождение белорусских политзаключенных, потому что мы понимаем, что за 5 лет та политика Евросоюза, которая была избрана, она, к сожалению, не привела к результатам, которые мы все ожидали. Он направлен на дипломатов стран ОБСЕ, конечно, прежде всего Европейского Союза, также гражданских активистов, рассказать о том треке, о тех достижениях, которые уже есть, почему именно этот подход важен. Ва ўсесветны дзень псіхічнага здароўя, які адзначаецца сёння, беларускія спецыялісты звярнулі ўвагу на праблемы псіхікі ў крызісных умовах. Паводле звестак, каля 3–4% насельніцтва Беларусі цярпяць на трывожныя дэпрэсіўныя разлады. Прычым назіраецца рост захворванняў сярод людзей сталага веку. Акрамя таго, эксперты РНПЦ псіхічнага здароўя канстатуюць рост колькасці дзяцей з аўтызмам і сіндромам дэфіцыту ўвагі. Тлумачаць гэта паляпшэннем дыягностыкі. Адмыслоўцы таксама адзначылі, што перажыты грамадствам востры групавы стрэс падчас пандэміі COVID-19 выклікаў у часткі людзей зніжэнне разумовых здольнасцяў і праблемы з памяццю. Медыкі заклікаюць да пільнасці і своечасовага звароту па дапамогу для засцярогі ад псіхічных разладаў. Прафілактыкаю паслужыць і здаровы лад жыцця. Дэмакратыя залежыць ад людзей, якія асмельваюцца выступіць, нягледзячы на сур'ёзную рызыку. Гэта словы старшыні нарвежскага нобелеўскага камітэту з нагоды прысуджэння Нобелеўскай прэміі міру. Сёлетняй лаўрэаткай сталася лідарка венесуэльскай апазіцыі Марыя Карына Мачада. У чым дзейнасць яе і значнасць яе дзейнасці? А таксама, чаму яна абышла амерыканскага прэзідэнта Дональда Трампа, які неаднаразова казаў, што заслугоўвае прэміі міру. Настя Печенькова. У нарвежскім Осло ўручылі Нобелеўскую прэмію міру. Сёлета яе лаўрэаткаю зрабілася венесуэльская апазіцыянерка Марыя Карына Мачада. Нобелеўскую прэмію міру за сваю нястомную працу дзеля рэалізацыі дэмакратычных правоў народу Венесуэлы і барацьбу за справядлівы і мірны пераход ад дыктатуры да дэмакратыі. Мачада – адна з самых вядомых палітычных апанентак рэжыму Николаса Мадура. Летась падчас выбараў жанчыне не дазволілі зарэгістравацца кандыдаткай на прэзідэнцтва. Тады ж лідары венесуэльскай апазіцыі атрымалі прэмію Сахарова. Цяпер жа нязломнасць Марыі Карыны Мачада ў барацьбе за свабоду народу Венесуэлы адзначылі асобна. Боже мой, ну у мяне няма словаў. Што ж, вялікі дзякуй. Але я спадзяюся, вы разумееце, што гэта рух, гэта дасягненне цэлага грамадства. Я толькі адзін чалавек. Я дакладна гэтага не заслугоўваю. Боже мой. Сёлета на Нобелеўскую прэмію міру прэтэндаваў таксама Дональд Трамп. Ягоныя шансы букмекеры ацэньвалі прыкладна на 3%. А сам палітык неаднаразова заяўляў, што ён годны кандыдат. Бо, маўляў, спачатку свайго прэзідэнцкага тэрміну закончыў мінімум 6 войнаў, сярод якіх канфлікты паміж Арменіяй і Азербайджанам, Індыяй і Пакістанам, а таксама вайна ў сектары Газа. Назіраючы за бягучымі стасункамі адміністрацыі Дональда Трампа з Венесуэлай, што нібыта там мусіць хутка нават пачацца
нейкае варванне альбо вайна альбо ж нейкая такая гарачая фаза канфлікту, гэта нават можа ўспрымацца як нейкі шылчок па носе, то бок вось ты прыпыняеш войны, а мы прысуджаем прэмію чалавека вось з краіны, з якой у тебя зараз вельмі такія складаныя стасункі. На думку эксперта, непрызнанне Нобелеўскім камітэтам не паўплывае на дзейнасць Трампа ў якасці пасярэдніка ў вайне Расіі з Украінай, а таксама медыятара ў вызваленні расійскіх і беларускіх палітвязняў. Бо амерыканскім лідарам, на думку аналітыка, кіруюць у першую чаргу не міратворчыя амбіцыі, а ўласныя інтарэсы. Калі Дональд Трамп вырашыць у пэўных накірунках паляпшаць свае торгова-эканамічныя стасункі альбо нешта яшчэ, ён можа ісці далей па вызваленню альбо по дапамозе пэўным групам альбо апозіцыйным колам з некаторых краінаў. Усяго на Нобелеўскую прэмію міру сёлета намінавалі 338 асобаў. Сярод іх шведская экаактывістка Грета Тунберг, прэзідэнт Украіны Уладзімір Зяленскі, удава расійскага апозіцыянера Алексея Навальнага Юлія Навальная, а таксама беларускі палітык і палітвязень Мікола Статкевіч. У 2021 Статкевіча прысудзілі да 14 гадоў калоніі паводле шэрагу палітычных артыкулаў. Сёлета ў верасні палітык апынуўся на свабодзе паводле дамовы паміж ЗША і Лукашэнкам. Аднак пасля адмовіўся пакідаць Беларусь і зноў быў заключаны пад варту. За кратамі дагэтуль застаецца і нобелеўскі лаўрэат 2022 года палітзняволены праваабаронца Алесь Бяляцкі. Настя Печанькова, Белсат. У Вільні распачаўся фестываль інтэлектуальнай кнігі «Прадмова». Імпрэза сёлета праходзіць пад дэвізам «Птушкі без гнёздаў», натхнёным кнігай успамінаў Ларысы Геніюш. Кожны год нам прыносяць новыя кнігі, новыя ідэі, новыя цікавыя людзі з'яўляюцца. Некаторыя людзі вяртаюцца ў прадмову. Напрыклад, сёлета вось у нас у Вільні выступае Владзімір Мацкевіч, які толькі вось недавно быў вызвалены з турмы. І ён будзе ўжо прадстаўляць сябе як філосаф, свае кнігі. Вось будуць імпрэзы і з мясцовымі аўтарамі, аўтаркамі літоўскімі. Будуць прэзентацыі літоўскіх кніг. Ну, то бок, в прынцыпе, замацаванасць за месцам, дзе адбываецца фэст, это таксама вельмі важна. Віленскі фестываль «Прадмова» стартаваў з адкрыцця выставы мастачкі тэатру «Прыехалі» Кацярыны Еўдакімавай «Слон у пакоі». У экспазіцыі прадстаўленая серыя твораў паводле раману Сашы Філіпенкі «Слон». Пасля Вільні фестываль завітае яшчэ ў 3 еўрапейскія гарады. З 24 да 26 кастрычніка ён адбудзецца ў Празе, з 7 да 9 лістапада адкрыецца ў Познані. Фінальным пунктам сёлетняй прадмовы будзе Варшава з 21 да 24 лістапада. Акрамя таго, цягам фестывальнага сезону можна будзе наведаць онлайн-імпрэзы. І на гэтым у аб'ектыве ставім кропку. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. QR-код на вашых экранах. У апісанні да гэтага відэа на Ютубе інструкцыя, як глядзець і чытаць Белсат бяспечна. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Алесем Залеўскім, і тэмаў традыцыйна багата. Так, першая з іх – это Александр Шакуцін. Ад гаманца Лукашэнкі да палітвязня. Такім пакуль яго праваабаронцы не прызналі, ды і сам факт затрымання набліжанага да Лукашэнкі бізнэсоўца яшчэ вымагае пацверджання, але з расследавальнікам Алесем Ярашэвічем высветлім, чым Шакуцін мог заслужыць да сябе такое стаўленне з боку ўладаў. Бліжэй да сярэдзіны эфіру да нас давучыцца Александр Фрыдман з аналізам уручэння сёлетняй Нобелеўскай прэміі міру і магчымых пашырэнняў санкцыяў еўразвязу на звычайных беларусаў. Праз імгнення студыя Белсат запрашаем. У Беларусі затрымалі Александра Шакуціна, аднаго з самых набліжаных да Лукашэнкі бізнэсоўцаў. Пра гэта паведаміла выданне «Наша Ніва». Шакуцін быў звязаны з найбуйнейшым машынабудаўнічым холдынгам краіны «Амкадор». Раней трапляў пад санкцыі еўразвязу. Са спасылкай на інсайдераў «Наша Ніва» распавяла, што Шакуціна некалькі дзён таму даставілі ў следчы ізалятар.
Ягоную справаю займаецца дэпартамент фінансавых расследаванняў. Правяраюць падаткі і дзейнасць Амкадору. Афіцыйных абвінавачанняў і артыкулаў пакуль не называюць. Шакудзін доўга лічыўся адным з асноўных гаманцоў Лукашэнкі, валодаў кантрольным пакетам Амкадору і вёў бізнес у Расіі. У выніку накладзеных санкцыяў і даўгоў прадпрыемства фактычна перайшло пад часовае вонкавае кіраванне. Лукашенко публічна заяўляў, што бізнесоўца трэба, цытата, «прывесці да прытомнасці». Ці гэта акурат быў той працэс прыводжання да прытомнасці, ці нешта іншае? Даведаемся ад нашага наступнага першага спікера сёння Алеся Ярашевіч, журналіст-расследавальнік з праекту «Бюро Медыя». Вечар добры. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадару Алесь, ўжо некалькі гадзінаў прайшло ад моманту вось этой інфармацыі з боку нашай нівы пра затрыманне. Можа, штосьці стала вядома. Мы ведаем, што на Амкадоры былі вялікія праблемы з плацёжнасцю, з экспартам, ягулам рэалізацыяй прадукцыі, з вялікай колькасцю крэдытаў. Так, у выніку у Шакуціна дзяржава забрала ягоную долю. Значыць, такім чынам яму не ўдалося адкупіцца ад магчымага пакарання? Ці, на твою думку, справа не мусіць датычыць менавіта Амкадора? Ну, пакуль ніякіх афіцыйных паведамленняў пра затрыманне Шакуціна няма. Можна толькі спекуляваць і спасылацца на ту інфармацыю, якая была апублікавана раней. А мы ведаем, што ў Амкадора і асабіста ў Александра Шакуціна былі вялікія праблемы фінансавага кшталту. Прадпрыемства брала вельмі шмат крэдытаў, у тым ліку льготных, ад дзяржавы, каб нарошчваць там аб'ёмы вытворчасці і гэтак далей. Ну, але мела там праблемы са збытам прадукцыі і гэтак далей. Плюс да таго Шакуцін рэалізоўвае вялізны такі буйны праект у Мінску. Гэта многафункцыйны, шматфункцыйны комплекс Шантар-Хіл, пад які ўзялі таксама пад гарантыі ўрада льготны кітайскі крэдыт. Ну і ў гэты праект он фактычна пераўтварыўся ў даўгабуд, а грошы, па сутнасці, павінна вяртаць дзяржава. Ну, я думаю, што просто все это агулам лопнуло цярпенне, напэўна, у Лукашэнкі ў дачыненні да набліжанага да сябе бізнесоўца. Ну і вот спачатку у Амкадора па сутнасці Амкадор забрала дзяржава, да, бо шмат якія даўгі пазыкі павіслі менавіта на дзяржаве. Ну а потым ужо пачалі, напэўна, разбірацца, вырашылі, што трэба пагаварыць і з Александром Шакуцінам, былым асноўным уладальнікам Амкадора. Пакуль толькі што вядома пра. Менавіта, пакуль мы ведаем толькі інфармацыю ад крыніцаў нашай нівы, то тут паўстае пытанне, ці, на вашу думку, гэта інфармацыя пацвердзіцца, і ці можам мы спадзявацца, што ў афіцыйных беларускіх медыях можа з'явіцца такая інфармацыя? Ну, тут цяжка сказаць, просто прыгадваючы там мінулыя сітуацыі, ну, не заўсёды, але часам сілавікі паведамлялі пра затрыманне буйных бізнесоўцаў, але хутчэй гэта інфармацыя ішла ўслед за тым, калі пра гэта прагаворваўся сам Александр Лукашенко. Вот ён сядзіць там на якой-небудзь нарадзе і раптам узгадвае пра Шакуціна, кажа: а вот Шакуціна, памятаеце, дык ён там сядзіць у СІЗА, нарабіў там дрэнных справаў з Амкадорам, мы зараз з ім разбіраемся. Ну, можа быць штосьці такога кшталту, што Лукашенко можа дзесьці штосьці пра гэта сказаць, а потым ужо будзе нейкая афіцыйная інфармацыя, там, ці затрымалі Шакуціна, ці не, у чым яго вінавацяць, у чым яго падазраюць і гэтак далей. Ну, то бок, прынамсі, так было раней з іншымі буйнымі бізнесоўцамі, набліжанымі да Лукашэнкі. Алесю, ну, Шакуцін не першы з набліжаных так да уладаў і хто пасля ў няміласць трапляе і на лаву падсудных, і ў выніку і турму. Чыж быў адзін з такіх, таксама і уладальнік Трайпла, калі хто не памятае, Мінскага Дынама ў тым ліку. Цяпер у фаворы Лукашэнку іншыя бізнесоўцы. Шакуцін нават, так сказаў бы, ужо ў цень, уже як пару год так адышоў і не быў фаварытам. Цяпер гэта Цецерын, Баскаў. Вот што б ты ім мог бы цяпер параіць, каб не паўтарыць лёс Шакуціна і Чыжа ў дадзеным выпадку? І ці ёсць агулам нейкі такі
Нейкі адно разуменне, адзін шаблон, на чым спатыкаюцца, як правіла, набліжаныя да ўлады бізнесоўцы? Ну, тут цяжка сказаць, мне, шчыра кажучы, напэўна, няма чаго ім-то і раіць, бо гэта людзі, якія дабіліся поспеху выключна дзякуючы таму, што яны маюць доступ да цела, выключна дзякуючы таму, што яны сябруюць з Александром Лукашэнкам. За кошт гэтага сяброўства яны атрымалі там пэўныя прывілеі і гэтак далей. І як усякія набліжаныя да Лукашэнкі бізнесоўцы, яны таксама праварочвалі розныя мутныя схемы. Там той же Шакуцін, напрыклад, засвяціўся ў схемах па рэкспарце кветак у Расію, альбо, напрыклад, па перапродажу расійскіх нафтапрадуктаў у іншыя краіны. Апошнія расследаванні паказваюць, што кампаніі, звязаныя з Шакуцінам, таксама пастаўлялі мікрасхемы у ваюючую Расію ў абыход санкцый, гэтак далей. То бок, сітуацыя такая, тут як бы Лукашенко адной рукой дае гэтым людзям пэўныя ільготы, дае магчымасць зарабіць, дае магчымасць, яны потым дзеляцца з ім і гэтак далей. З іншага боку, калі гэтыя людзі трапляюць у неміласць, альбо чымсьці там не падабаюцца, альбо там, не ведаю, не дзеляцца там з сям'ёй і гэтак далей, то іх можа напаткаць такі ж лёс, як Юрыя Чижа, і проста іх адбяруць усё тое, што ім далі. То бок фактычна, Лукашенко, ён проста лічыць сябе гаспадаром краіны. Адной рукой аддаў, іншай рукой, калі захацеў, забраў. Тое ж самае здарылася з Чижом, і мне здаецца, што падобна, што тое ж самае адбываецца з Шакуцінам. Алесю, ты якраз і сказаў пра тое, што як адна з прычынаў гэтай цікавасці можа быць гэты праект Шантер-Хілл, кітайскі льготны крэдыт, а якраз па-кітайскі таксама крэдыт ездзілі і спадар Цецерын з Баскавым цяпер падчас апошняга візіту Лукашэнкі ў Пекін. І таксама кветкавы бізнес, мы, наколькі памятаем, прадавалі кітайцам, каб адкрыць фермы адпаведныя ў Беларусі. Наста, калі ёсць далей пытанні? Канешне, заўсёды ёсць. Я звярнула ўвагу, Алесь, на тое, што вы кажаце, не дзеляцца з сям'ёй. І тут паўстае пытанне. Нібыта правілы гульні ўсім зразумела. Тым не менш, кожны разумее, што можа спатыкнуцца на нечым. І нельга нават прадугледзець, што это можа быць. То чаму на гэтую рызыку гатовыя ісці? Людзі, у кожнага чалавека ёсць там свае добрыя якасці, ёсць свае недахопы і гэтак далей. Хтосьці можа быць занадта сквапны, хочацца больш грошай. Калі ён пачынае гэты грошы зарабляць, то яму яшчэ больш хочацца і гэтак далей. І проста гэта такая бясконцая гульня, і людзі думаюць, што яны, можа быць, там разумней, чым іншыя, і таму проста пачынаюць за спінамі сваіх шэфаў круціць нейкія мутныя справы, потым пра гэта даведваюцца, даюць ім па шапцы і гэтак далей. Як было, напрыклад, з Юрыем Чижом. Там жа гісторыя была такая, што ён фактычна выводзіў грошы з краіны. Ён зарэгістраваў у Расіі гандлёвы знак Tripal, і ягоная беларуская фірма альбо беларускія фірмы плацілі расійскай фірме за карыстанне гэтым гандлёвым знакам. То бок фактычна грошы, якія Tripal зарабляў у Беларусі, ён выводзіў на рахунак афіліяванай кампаніі ў Расіі. І расказвалі такія гісторыі, што гэты грошы кіроўца Чижа ці ягоная нейкая даверная асоба просто налам вывозілі ў чамаданах у Расію. І Лукашенко, напэўна, расцаніў гэта як эту асабістую абразу, што, слухай, я табе даю зарабляць грошы тут, чаму ты, напрыклад, іх не ўкладаеш у новыя праекты, альбо ў нейкія сацыяльныя праекты, выводзіш кудысьці за мяжу, спрабуеш схаваць ад мяне, раз ты такі разумны, будзеш сядзець. Алесю, яшчэ такое пытанне. Баскаў, Цецерын, і ты кажаш пра Александра Шакуціна, пералічыў трошкі ягоныя дасягненні па абыходзе тых жа самых санкцыяў.
дзіву даешься, эффектыўна працаваў, так? Ну і расследавальнікі, твае калегі, ты мусілі трошкі пасядзець, папацець, каб знайсці это ўсе кампаніі пракладкі там і гэтак далей. То бок у пэўным сэнсе гэта эфектыўныя і унікальныя такія кадры для Лукашэнкі, якія з аднаго боку і бізнесоўцы думаюць пра заробкі грошай, так, а з іншага боку гатовыя вось насуперак правілам і санкцыям, так, нейкім чынам арганізоўваць новыя схемы. Ці вялікая лаўка запасных у Лукашэнкі, так? І што, замест Шакуціна прыйдзе новы? Ці ты бачыш, вот, сярод Александра Лукашэнкі, можа, в атачэнні новыя такія нейкія людзі? І наколькі Баскаў і Цяцерын той жа, так, эфектыўна з пункту гледжання эканомікі, таму што мы пабачылі, што Шакуцін, відаць, не быў эфектыўна з пункту гледжання эканомікі, шмат крэдытаў даўгоў і вось заляцеў. А ці вядома штосьці па бізнесам Баскава і Цяцерына? Ну, Баскаў Цяцерын, яны не адзіныя людзі з атачэння Александра Лукашэнкі, якія зараз у фаворы карыстаюцца ягонай падтрымкай і гэтак далей. Мне здаецца, што гэта такія не вельмі буйныя бізнесоўцы, напрыклад, калі параўноўваць з тым жа Алексеем Алексіным, гаспадаром табакерак і ўвогуле, як бы, па сутнасці, такім дамінантам на тытунёвым рынку і гэтак далей, альбо там Мікалаем Вараб'ём, які займаецца гандлем нафтапрадуктамі і іншымі тэмамі, альбо там Александром Зайцевым, які займаецца лагістычным бізнесам, зараз развівае шмат якіх праектаў унутры краіны, то у гэтых людзей, больш дробныя бізнесы. Баскаў, ён вядомы тым, напрыклад, што у яго была доля у там будаўнічых некаторых праектах, потым ён атрымаў долю у акумулятарным заводзе. І гэтага чалавека заўсёды называлі такім чалавекам рішалай, да, чалавекам, які мае доступ да цела і можа вырашыць нейкія пэўныя пытанні, там атрымаць ільготы, альбо там нейкую землю і гэтак далей. Таму іншыя бізнесоўцы бралі яго ў долю, каб ён проста вырашаў як бы іхнія пытанні і гэтак далей. Цяцерын, ён быў раней спартовым функцыянерам. Абодва чалавекі гэта спартовыя функцыянеры. Баскаў, ён асабісты трэнер Колі Лукашэнкі па хакеі, так, а Цяцерын гэта асабісты трэнер Лукашэнкі па тэнісе і асабісты такі масажыст, як бы. Ён мае непасрэдны доступ да цела, што называецца, да? І яго можна вельмі шмат пабачыць, як бы, на розных там нефармальных мерапрыемствах разам з ім. Яго было вельмі шмат розных праектаў. Яны, я б не назваў іх паспяховымі такімі. Я памятаю, што он там спрабаваў гандляваць трактарамі МТЗ ў Пакістане і там вытворчасць наладзіць. Гэты праект фактычна праваліўся. Адзінае, чым у яго зараз атрымліваецца займацца, гэта гандлем рознай прадукцыяй. Бо, напрыклад, у асноўным імпартнай, да, ён проста... Ёсць контрсанкцыі, якія дзейнічаюць з боку Беларусі ў дачыненні заходніх краін, якія ўвялі там санкцыі супраць Беларусі. Напрыклад, у Беларусь забаронена імпартаваць там піва, розныя слодычы і гэтак далей. Але ёсць людзі, якім гэта можна рабіць, да? Яны там імпартуюць гэту прадукцыю па квотах. Вот Сергей Цяцерын адзін з такіх. Раней проста эту прадукцыю завозілі розныя дыстрыб'ютары, да, і далей распаўсюджвалі па гандлёвых сетках. Зараз это все ідзе праз Сергея Цяцерына. Альбо, напрыклад, ён... Так, ведаю, ты можаш спісаць, так, працягваць бізнесаў набліжаных, так, бізнесоўцаў да Лукашэнкі. Час дабягае канца. Дзякуй табе вялікі за размову пра Александра Шакуціна, пра магчымае ягонае затрыманне. І мы таксама абмеркавалі кола агулам набліжаных да Лукашэнкі бізнесоўцаў і якім чынам яны зарабляюць. Як даведаліся, што як той же, так, Цяцерын непасрэднай блізкасцю да цела. Так, а в нашым чаце вельмі дакладнае акрэсленне. Амкадор, відаць, праваліўся і трэба нейкі вінаваты казёл. Такую выснову зрабілі нашы гледачы. Варыянт. А цяпер наша традыцыйная рубрыка, якую мы рыхтуем сумесна з калегамі з БГ Медыя. Гэта навіны рэгіёнаў Беларусі. Кіроўца аўта хуткай дапамогі з Берасця паказаў свае разліковыя лісты і распавёў, колькі зарабляе чалавек, які працуе штодня і ратуе жыцці пацыентаў. За апошнія месяцы ягоны заробак вагаўся ад 830 да 880 рублёў. Гэта ўсяго на некалькі дзесяткаў рублёў больш за мінімалку
Мужчына паведаміў, што звольніцца амаль немагчыма, працаўнікоў прымусілі падпісваць кантракты на 5 гадоў, і цяпер іх проста не адпускаюць. Аўтар відэа распавёў таксама, што заробак зніжаецца з кожным месяцам, а нагрузка застаецца ранейшай. Ён параўнаў сітуацыю з клеткай, з якой няма выйсця. Такія скаргі ўсё часцей гучаць ад працаўнікоў медыцыны ды іншых бюджэтнікаў. На сайце службы занятасці Берасці цяпер адкрыта 5 вакансіяў кіроўцаў хуткай з абяцаным заробкам ад 800 да 1400 рублёў. Але, са словаў саміх працаўнікоў, рэальныя выплаты бліжэйшыя да мінімальных. Пераносімся ў Гомель. Тут адхілілі ад працы суддзю, якая больш за чвэрць стагоддзя разглядала крымінальныя і адміністратыўныя справы, у тым ліку палітычныя. Святлану Мажэйку звольнілі указам Лукашэнкі з фармулёўкай за сістэматычныя дысцыплінарныя парушэнні. Цягам года яе не менш як тройчы прыцягвалі да адказнасці. Святлана Мажэйка працавала суддзёй з 1999 года. Пачынала ў Брагінскім раёне, пазней узначальвала суд у Ветцы. Затым яе перавялі на працу ў суд Савецкага раёну Гомля. Праваабаронцы яшчэ шмат гадоў таму прапаноўвалі ўнесці яе ў санкцыйныя спісы за удзел у рэпрэсіях. З палітычных справаў Мажэйкі, напрыклад, у 2022 годзе яна прысудзіла год калоніі працаўніку Гомсельмашу Кірылу Пятрэнку. Звольнілі яе ў 59 гадоў, хоць мяжа для суддзяў 65. І далей крочым па краіне. Жыхары вёскі Падгалле Ельскага раёну дзесяцігоддзямі пакутаюць ад зламанага водаправоду. Людзі скардзяцца і просяць улады яго адрамантаваць, але замест развязання праблемы ў адказ атрымліваюць маўчанне. Вёска літаральна тоне ў вадзе пасля кожнага прарыву трубаў. Прарывы водаправоду рэгулярна пераўтвараюць вуліцы ў балота. Не ў першым стане і ў воданапорная вежа. Яна пакасілася і даўно патрабуе капітальнага рамонту. Будынак, дзе размешчаная воданапорная свідравіна, літаральна ляжыць у руінах. Людзі скардзяцца, што малы напор у трубах, штодзённасць, як і дрэнная якасць вады і непрыемны пах. Да гэтага ў вёсцы дадалося беспрацоўе. Ферма, якую нядаўна адрамантавалі, зарасла пустазеллем, а кароў вывезлі. Мясцовыя чыноўнікі прапаноўваюць шукаць вакансіі ў іншых паселішчах. Ну і да нашай адной з асноўных сённяшніх таксама падзей, у тым ліку гэта, канешне ж, уручэнне Нобелеўскай прэміі міру, але не толькі будзе шмат там і беларускіх матываў, паговорым сёння пра гэта абавязкова. Усё-такі не Трамп яе атрымаў. Няўжо Мікалай Статкевіч падвёў гэтае пытанне, а таксама паніжэнне статусу аховы Ціханаўскай і намер еўразвязу уніфікаваць санкцыі супраць Беларусі і Расіі абмяркуем неўзабаве з палітычным аглядальнікам Александром Фридманам. А пакуль уласна пра саму прэмію. Has decided to award the Nobel Peace Prize for 2025 to Maria Corina Machado. Так, Нобелеўскую прэмію міру атрымала венесуэльская палітычная і грамадская дзяячка-філантропка Марыя Каріна Мачада. Нобелеўскі камітэт угнараваў яе, цытата, за нястомную працу дзеля рэалізацыі дэмакратычных правоў народу Венесуэлы і барацьбу за справядлівы і мірны пераход ад дыктатуры да дэмакратыі. Марыя Каріна, праціўніца дыктатара Нікаляса Мадура, была кандыдаткай на прэзідэнцтва, якой не дазволілі балатавацца. Цяпер яна застаецца ў Венесуэле, як і Мікалай Статкевіч, зрэшты. Ёй забаронены выезд з краіны. З атрыманнем Нобелеўскай прэміі міру Марыю Каріну Мачада павіншавала і кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская. І ўжо цяпер з намі на сувязі палітычны аналітык Александр Фридман, з якім абмяркуем гэтую ды іншыя тэмы. Спадар Александр, добрый вечар. Добрый вечер, вітаю. Пачнем все-таки, відаць, мусім закрыць эту тэму з Ноблем сённяшнім, так? Усё-таки не Трамп, ну і ўжо ёсць першая рэакцыя з Белага дома, ставяць палітыку вышэй за мір, пракаментавалі ў Белым доме. Нават Лукашенко ўжо паспеў выказацца, не ведаеце, вы бачылі, спадар Александр, таксама наракаў, што трэба было б Трампу прысудзіць. Пра што можа сведчыць вось гэты выбар з спадарняй Мачаду? Мы з калегамі думалі, гэта такая венесуэльская ваяўнічая версія Ціханаўскай, ці проста такая Марыя Калеснікава, умоўная, так, якая і з аднаго боку дэмакратыю увасабляе свабоду, з іншага боку вось яна і таксама заве і
клікала на барыкады, як это рабіла Мачаду. А на вашу думку, вось, што значыць это рашэнне? Якіх лідараў свет чакае, якіх якасцяў ад іх, прымаючы вось такое рашэнне? Я б сказал бы так, что это компромиссный и прыстойный насамрэч выбор. Это человек, які, безумоўна, гэтай прэміі заслугоўвае. Іншае пытанне, што сярод тых, каго называлі ў якасці фаварытаў, ёсць і людзі, і арганізацыі, якія з майго прыватнага пункта гледжання ў дадзены момант больш заслугоўваюць гэтай нобелеўскай прэміі, але ізноў жа гэта меркаванне камітэта, і у камітэта свая логіка. Рэтраспектыўна яна становіцца зразумелай, а яна становіцца больш зразумелай, і кожны год, калі прысуджаецца прэмія, гэта сігнал таксама і ў нейкі рэгіён гэтага свету. І вось калі паглядзець на Паўднёвую Амерыку, то даўно ўжо не было прадстаўнікоў Паўднёвай Амерыкі сярод тых, хто атрымалі гэтую прэмію. Таму гэта іх сігнал накіраваны ў тым накірунку, гэта падтрымка дэмакратычных сілаў Венесуэлы, гэта падтрымка руху за перамены ў Венесуэле, гэта, канешне, асабістыя якасці спадарні Мачада, якая ўжо на працягу вялікай колькасці часу змагаецца з дыктатарскім рэжымам Мадура. Так што гэта ўсё прысутнічае, але я думаю, што пэўную ролю адыграў і фактар Дональда Трампа. Камітэт, канешне, бачыў, што Трамп вельмі жадае атрымаць гэтую прэмію. І, магчыма, стратэгічна, гледзячы стратэгічна, на будучыню мела сэнс даць гэтую прэмію Трампа. Ну, гэта іншае пытанне. Яны паспрабавалі, як мне падаецца, знайсці чалавека, з аднаго боку, прыстойнага і абсалютна заслугоўваючую гэтую прэмію, і адначасова не асабліва пакрыўдзіць Трампа. І вось так, Венесуэла, Трамп падтрымлівае дэмакратычны рух у Венесуэле. Нікалас Мадура – гэта асабісты вораг Трампа, і спадарня Мачада прысвяціла ўжо сваю прэмію Дональду Трампу. Так што ў гэтым сэнсе ўсё прайшло пакуль больш-менш. Вось калі вы пабачыце заявы Вашынгтона, там ёсць пэўная крыўда, што Трамп не атрымаў гэтую прэмію, але, напрыклад, няма такой рыторыкі, што вось атрымаў чалавек, спадарня Мачада, якая гэтага не заслугоўвае. Думаю, што і ў Вашынгтоне лічаць, што яна гэтую прэмію заслугоўвае, но іншае пытанне, што яны, безумоўна, таксама лічаць, што Трамп яе яшчэ больш заслугоўвае. Спадар Александр, вы кажаце пра тое, што это сігналы, які пасылаюцца ў тую краіну. Мы маем таксама сігнал, які быў пасланы умоўна Алесю Бяляцкаму, калі можна так сказаць, так? І паўстае пытанне, а ці гэты сігнал... Ці гледачы ведаюць, што Алесь Бяляцкі нобелеўскі лаўрэат папярэдні. Так. Але это нічога нам не вырашыла. Так, і тут паўстае пытанне, ці тая краіна, у якой узнагароджваецца чалавек Нобелеўскай прэміі міру, чуе гэтыя сігналы? Тое, што мы зараз бачым у Паўднёвай Амерыкі, так, такія сігналы прысутнічаюць, і мне падаецца, ўсё ж такі ёсць розніца паміж рэжымам Мадура і рэжымам Лукашэнкі. Лукашенка паказваў адкрыта, што яго ўвогуле не цікавіць нобелеўскі лаўрэат, не нобелеўскі лаўрэат. Мы ж бачым, Алесь Бяляцкі нобелеўскі лаўрэат, і ён па-ранейшаму знаходзіцца ў Беларусі за кратамі. Вось зараз ідуць гэтыя кансультацыі з амерыканцамі, і ўсё роўна Бяляцкі пакуль не на волі. Я мяркую, што ўсё ж такі Мадура будзе дзейнічаць цяпер больш асцярожна у дачыненні да Мачада. Ну і акрамя таго, перспектывы венесуэльскай дыктатуры, яны зусім не ружовыя. Яны куды больш дрэнна выглядаюць, чым перспектывы рэжыму Лукашэнкі на дадзены момант. Калі амерыканцы сапраўды узмацняць ціск на Мадура, то ўсё можа там досыць хутка скончыцца і крахам венесуэльскай дыктатуры. Я мяркую, што калі гэта сапраўды адбудзецца, то іншых варыянтаў, акрамя спадарні Мачада, напэўна, не застанецца. І ёсць усе шансы, каб стаць нацыянальным лідарам. Яна ўжо сёння лідар апазіцыйных сілаў, будучыні, напэўна, нацыянальным лідарам Венесуэлы. Так што гэта ў пэўным сэнсе, як мне падаецца, досыць моцны штуршок для Мадура і досыць моцная падтрымка дэмакратычных сілаў у Венесуэле. І таксама тут пытанне, што да Дональда Трампа, да рэакцыі, і ў сувязі з Алесем Бяляцкім нам паўстае пытанне, ці гуманітарны трэк, ці такія добрыя чыны, якія рабіў Трамп, яны працягнуцца, на вашу думку?
Я думаю, што гэта ўсё ж такі не галоўнае для Трампа. Так, ён разлічваў, напэўна, на тое, што ён атрымае ў беларускі, што беларускі кантэкст можа дапамагчы яму атрымаць Нобелеўскую прэмію. Усё ж такі Нобелеўская прэмія прысуджаецца ў Еўропе, і ў Еўропе куды большая цікавасць такіх краінаў, як Беларусь, чым, напрыклад, Венесуэла. Вось. Але я не думаю, што Трамп у гэты момант скажа: ўсё, мяне больш беларускі напрамак увогуле не цікавіць, нічога мы там рабіць не будзем. Там іншыя, зусім іншыя фактары. Беларускі напрамак, думаю, Трампа будзе цікавіць столькі, сколькі яму будзе цікава выкарыстоўваць Лукашэнку ў якасці там магчымага канала сувязі з расійскай федэрацыяй. Калі гэта будзе працягвацца, і гэтыя кантакты будуць працягвацца, я мяркую, што цалкам магчыма і будуць новыя вызваленні. Іншае пытанне, звязанае з Трампам і з Нобелеўскай прэміяй, мы ж ведаем, што Трамп гэта чалавек, які жадае атрымаць усё і па магчымасці зараз. Атрымаць нешта з другой спробы, гэта хутчэй не пра Трампа. Вось ён, напэўна, меркаваў, што ён атрымае гэтую прэмію ў гэтым годзе, і колькі разоў ён ужо ў гэтым годзе казаў, што ён павінен атрымаць гэтую прэмію. Я думаю, што ў яго ёсць пэўныя шансы атрымаць гэтую прэмію ў наступным годзе, тым больш, калі будзе працягвацца працэс мірнага ўрэгулявання на Блізкім усходзе, а можа будуць і нейкія падвижкі ва ўкраіне. Іншае пытанне, наколькі Трамп, пакрыўджаны тым, што ён не атрымаў з першага разу, будзе жадаць, каб гэтая памылка, назовем гэта так, у Даўгосе была выпраўлена ў наступным годзе. Магчыма, яго інтарэс да Нобелеўскай прэміі проста раптам знікне. Не атрымаў, не атрымаў. Прапаную змяніць тэму, будем чакаць наступнага года, каб абмеркаваць. Учора Еўрапейскі парламент прагаласаваў за уніфікацыю санкцыяў Беларусі і Расіі. То бок все санкцыі, которые былі накладзеныя на Расію ў сувязі з ваеннай агрэсіяй, каб яны былі аўтаматычна пераведзены таксама на Беларусь і з адпаведнымі, мы так разумеем, наступствамі для звычайных беларусаў. А сёння ўжо Брюсселі паведамілі, што рыхтуе больш строгія меры для трэціх краін, якія не супрацоўнічаюць з еўразвязам у сферы міграцыі. Як паведамляе партал Еўроэкців са спасылкай на дакументы Еўракамісіі, у бліжэйшы час плануецца ўзмацненне жорсткасці ўмоваў выдачы і перагляду візавых паслабленняў, таксама увядзенне мэтавых абмежаванняў супраць дзяржаў, з якімі пагоршыліся адносінамі. Беларусь у ліку гэтых дзяржаваў ёсць, несумненна, так. І мы бачым уже цэлы тренд, так, і ў Літве паніжаюць статус аховы для офіса Светланы Ціхановскай. Магчыма, цяпер беларусы ў Еўропе, которые апынуліся з такімі ж самымі сутыкнуцца праблемамі, як і грамадзяне Расіі, которые выехалі пасля вайны. Вы бачыце ў гэтым такі ўжо сфармаваную сур'ёзную палітыку еўразвяза, ці все-таки яшчэ ў беларускіх дэмакратычных сілаў нейкі гэты тренд, ці ў выглядзе выключэнняў для беларусаў можна неяк змяніць? Хіба мяне не пачулі, спадар? Я мяркую, што... Да, я пачуў пытанне. Дзякуй. Я думаю, што пэўны тренд, ён, канешне, назіраецца ўжо, то бок і гэтыя заявы, якія былі, усё гэта прысутнічае. Наколькі гэта сапраўды стане сур'ёзнай палітыкай, ці проста гэта будуць нейкія хвалі, якія хваля ўзнікае, з'яўляецца і знікае, магчыма, што так. Магчыма, аднак, што сітуацыя сапраўды пагоршыцца, але гэта шмат у чым будзе звязана з палітыкай беларускіх уладаў. Калі беларускія ўлады будуць і надалей і яшчэ больш актыўна дапамагаць Расіі ў вайне супраць Украіны, калі гэты тренд будзе толькі ўзмацняцца, то, канешне, цалкам магчыма, што такія санкцыі будуць уведзены. Пакуль гэтыя пагрозы, гэта свайго кшталту інструмент ціску. Бо, зразумела, ў Мінску гэта ўсё чуюць. І, зразумела, такія памкненні беларускім уладам не падабаюцца. Так што, магчыма, пакуль гэта будуць назіраць, як гэты ціск, будзе ён уплываць ці не. Калі нейкай рэакцыі не будзе, і сітуацыя двухбаковых адносінах будзе толькі пагаршацца, напрыклад, калі раптам зноў узмацніцца міграцыйны крызіс, я цалкам сабе магу уявіць, што гэтыя пагрозы, якія пакуль існуюць на ўзроўні пагрозаў, сапраўды, што яны будуць рэалізаваны. Я б гэтага не выключаў.
Ну і як паведамляюць нашыя калегі з позірка, яны якраз вядуць падлік да мігранцкіх атакаў і кажуць, што рэкордную з пачатку восені 2025 года колькасць спробаў незаконнага пераходу з тэрыторыі Беларусі зафіксавала 8 кастрычніка польская памежная ахова. Было здзейснена 178 спробаў, апошні раз было такое 30 жніўня, то бок гэты поток не спыняецца, хаця з іншага боку сёння ж Міністэрства ўнутраных справаў справаздачылася, што 130 крымінальных справаў узбудзілі па факту незаконнай міграцыі. І сёння ж з'яўляецца артыкул прафесара кандыдата навук і спадара Ніжніка на сайце European Democracy Hub, который чытаюць еўрапейскія чыноўнікі пра тое, што ЕС не павінен капіяваць падыход Вашынгтона або паўтараць памылку аднаўлення ўзаемадзеяння з Менскам. Калі коротка, вось цяпер мы бачым, што ідзе змаганне за тое, якім чынам з Беларусю што рабіць. Ці як Трамп дамаўляцца хоць як, так, выменьваць, ці еўразвяз да канца, цвёрда і санкцыі. На вашу думку, які эфектыўны спосаб больш? Ну, тут один способ не выключае другі. І што тычыцца Злучаных Штатаў, тут трэба ж бачыць, і амерыканцы адкрыта пра гэта заяўляюць, што мэта гэтых кантактаў з Лукашэнкам гэта не сам Лукашенко і не беларускія ўлады, а перш за ўсё гэта канал дадатковай сувязі з Расійскай Федэрацыяй. Гэта для Злучаных Штатаў галоўнай асаблівай цікавасці да тых працэсаў, якія адбываюцца ў Беларусі, з боку ЗША няма. А тое, што палітвязні выходзіць, ну гэта просто такі дадатковы эфект гэтай кансультацыі. Гэта свайго кшталту інвестыцыя Лукашэнкі ў паляпшэнне клімату адносінаў паміж Вашынгтонам, узмацнення даверу паміж Вашынгтонам і Мінскам. І тут трэба падкрэсліць, што у амерыканцаў, як я ўжо казаў, свае мэты. Адміністрацыя Трампа зацікаўлена ў тым, каб скончылася вайна паміж Расіяй і Украінай. А што тычыцца астатняга звязанага з Беларусю, гэта цікавіць іх мала. Еўразвяз – гэта іншая гісторыя. Для еўразвязу Беларусь – гэта сусед. І тыя працэсы, якія адбываюцца ў Беларусі, яны таксама ўплываюць і на суседзяў Беларусі па еўразвязу. Так што так проста сказаць, што нам у прынцыпе ўсё роўна, што там адбываецца, давайте нейкім чынам дамовімся з Лукашэнкам, і хай ён робіць сябе тое, што ён робіць, а мы там выпусціць ён палізнявольных, а мы просто здымем санкцый, так гэта не спрацуе, гэта не дасць адпаведных эфектаў. Я думаю, што найбольш спрыяльным быў сапраўды такі мікс з аднаго боку з ціску і з прапановай да размоваў, што вось Лукашенко, вы ведаеце, што мы ад вас чакаем, вось нашы патрабаванні, вырашаеце, будзеце гэтыя патрабаванні сапраўды выконваць, тады мы можам дамовіцца. Не будзеце выконваць, ну будзем размаўляць з вами іншым чынам, альбо ўвогуле не будзем размаўляць. Амерыканцы ж працуюць інакш. Яны ідуць у Беларусь не таму, што яны імкнуцца дасягнуць нейкіх мэтаў унутры Беларусі, там змяніць стаўленне рэжыма іншае. Яны жадаюць дасягнуць пэўных мэтаў на расійскім напрамку. Дзякуй вялікі. Александр Фридман, палітычны аглядальнік, быў з намі на відэасувязі, абмяркоўвалі шмат што, пачынаючы ад апошняга ўручэння прэміі міру, чаму не Дональд Трамп, да якую палітыку Захад датычна Беларусі мае стасаваць, каб, як і ў той жа Венесуэлі, к чаму ўсё ідзе, мы прайшлі таксама ад дыктатуры да дэмакратыі. Яшчэ адна тэма. Расійскія ўлады ўключылі ў вышук яшчэ 10 журналістаў і працаўнікоў тэлеканалу «Белсат». Галоўная рэдактарка каналу Аліна Коўшак, якая сама застаецца ў вышуку, назвала гэта спробаю запалохвання незалежных медыяў і прамою пагрозаю бяспецы журналістаў. Унясенне беларускіх журналістаў у расійскую базу адбываецца на запыт улады Лукашэнкі пасля абвяшчэння іх у вышук у Беларусі. За апошнія паўгода ў расійскі вышук былі ўключаны 1180 беларусаў. Ад журналістаў, культурных дзеячаў да былых палітвязняў і актывістаў. Цяпер у базе больш за 5000 грамадзянаў Беларусі. Паводле Аліны Коўшак, расійскія структуры фактычна становяцца саўдзельнікамі Лукашэнкі ў барацьбе са свабодаю слова. Тэлеканал «Белсат» дзейнічае паводле міжнародных стандартаў журналістыкі і працягне даносіць правдзівую інфармацыю. Для беларускай аўдыторыі сказала медыям сёння наша кіраўніца Аліна Коўшак. І ўжо цяпер з намі на сувязі Сергей Пеляса, намеснік кіраўніцы рэдакцыі беларускамоўных інфармацыйных праграмаў нашага тэлеканалу. Так, прывітанне. Сергей, з чым ты гэта звязваеш, вышэй кіраўнік, вышэй больш бачыш? З чым ты звязваеш
вось гэтае апошняе ўключэнне, так, такія масавыя белсатаўцы, з нейкім канкрэтным івентам, падзеі, да чаго мы былі датычныя, ці гэта проста працяг этой інерцыі той старой рэпрэсіўнай палітыкі? Тут ёсць два важныя моманты. Па-першае, далучэнне 10 чарговых журналістаў Белсату да спісу асобаў грамадзянаў Беларусі, якія знаходзяцца ў вышуку ў Расіі. Гэта частка кампаніі супраць беларускага грамадства. Белсатаўцы гэта невялікая частка сотняў і сотняў беларусаў, якіх сёлета дадалі ў гэты спіс. Гэта адзін момант. Другі момант. Белсатаўцаў там найбольш сярод медыа. Гулам нас каля 20, может и трошки больше, чем 20, нават докладную лічбу не будем называть. Это сведчыць про тое, што Белсат застаецца моцным. Белсат уплывовы, Белсат глядзяць у Беларусі розным чынам, праз спадарожнік, па інтэрнэце і гэтак далей. І фактычна нас не спыніць, не разбіць, не стрымаць. Так, што б яны не рабілі, Белсат усё роўна дзейнічае, і як бы яны не каралі нашых гледачоў, усё роўна Белсат глядзяць у Беларусі. Вось гэтыя два моманты, то бок рэпрэсіі супраць Белсату, гэта махіна, якая працуе у Беларусі супраць усяго беларускага грамадства, і мы частка беларускага грамадства, мы беларусы таксама, як і тыя звычайныя беларусы, которых рэпрэсуюць за, хаця б за то, што яны глядзяць, падпісваюцца на незалежныя медыарэсурсы, і тое, што Белсат папросту застаецца уплывовым, не гледзячы на ўсе спробы па нас неяк ударыць, аслабіць нас, гэта не ўдаецца. Вось акурат это адбываецца ў момант, калі Лукашенко спрабуе перакінуць масток на захад, і ці ў гэтай сітуацыі Белсат будзе дамагацца ад міжнароднай супольнасці, ад Польшы ў прыватнасці, да таго, каб на гэта больш звярнулі ўвагу ва ўсім свеце і адпаведна да таго, што беларусаў пазбаўляюць інфармацыі і да таго, што гэта пагроза бяспецы. Так, давайте не забывать про тое, что Белсат гэта самая уплывовая беларуская медыа. Так, конечно, ёсць больш папулярныя парталы і так далей, але што тычыцца ўплыву, абсягу, доступу да аўдыторыі, параўнання з Белсатам незалежнай медыасферы няма. Таму мы на прыцэле, цэль сярод медыяў нумар адзін. Акрамя таго, ёсць другі момант. Змена палітыка Вашынгтона, адміністрацыі Трампа, я маю на увазе зменшэнне фінансавання ці скасавання фінансавання для незалежных медыяў, у тым ліку беларускіх, практычна не закранула нас. І гэта важны момант, то есть нас не ўдалося такім чынам аслабіць, калі іншыя СМІ аслаблі. Гэта важны істотны момант. І, канешне, мы будзем на ўсіх магчымых міжнародных пляцоўках заяўляць пра тое, што менавіта мы на прыцэле, што мы патрабуем дапамогі, і мы павінны патрабаваць таксама скасавання ліквідацыі гэтых крымінальных справаў. Яны незаконныя. Мы проста выконваем свае журналісцкія абавязкі. Нельга за гэта сажаць у турму. Я нагадаю, што недавно былі вызваленыя 8 нашых калежанак і калегаў, журналістаў Белсату, супрацоўнікаў, але некалькі асобаў все-таки застаюцца у Беларусі за кратамі, у шэрагу іншых журналістаў і сярод сотняў і сотняў, калі не тысячаў беларусаў, рэпрэсаваных рэжымам Лукашэнкі. Нумар адзін у гэтым спісе наша калежанка Катя Андреева. Так, Сергей, дзякуй вялікі. Ужо ў нас і эфір дабягае канца. За гэтую размову Сергей Пеляса, намеснік кіраўніцы рэдакцыі беларускамоўных інфармацыйных праграмаў Белсату, быў з намі на відэасувязі. Нам варта хіба што толькі дадаць, што тэлеканал Белсат, нягледзячы на ўсе перашкоды, якія спрабуе чыніць нам рэжым Лукашэнкі, працягне працаваць для вас спадарства і працягне даваць вам тую інфармацыю, якая з'яўляецца праўдзівай, і інфармацыю па-беларуску. Зрэшты, як заўсёды. На гэтым у нас усё. Дзякуем увагу і каментары за вашы ўпадабанні, шаноўныя нашыя гледачы. Для вас працавалі Анастасія Русецкая. Алесь Залеўскі. Ну і да хуткіх сустрэчаў у эфірах нашага тэлеканала. Заставайцеся з Белсатам.